Спектакль народнага студэнцкага драматычнага тэатра на балконе БДУ прайшоў у арт-цэнтры БДУ. Трупа прадставіла гледачу пастаноўку твора «Азірніся ў гневе» англійскага драматурга сярэдзіны 20-го стагоддзя Джона Осборна. Я гэта табе ўжо тлумачыў. У такіх, як я, няма ўдачы. Для цябе гэта нічога не значыць. Для цябе гэта нічога не значыць. У нас усё згарае на неба. Сярод нас не можа быць верных. І мы змушаны ствараць верма. Кошт жыцця, цыгаретка і перні. Кошт жыцця, цыгаретка і перні. Кошт жыцця, цыгаретка і перні. Народны студэнцкі драматычны тэатр на балконе БДУ быў створаны ў 1946 годзе. У склад тэатральнай трупы ўваходзяць студэнты і выпускнікі вядучай беларускай высшай навучальнай установы. Рэпертуар творчага аб'яднання складаюць драматычныя спектаклі па п'есах беларускіх і замежных аўтараў. Калектыў штогод удзельнічае ў тэатральных студэнцкіх фестывалях і конкурсах. Акрамя таго, студыя з'яўляецца арганізатарам міжнароднага фестывалю студэнцкіх і маладзёжных тэатраў «Тэатральны куфар БДУ». Мастацкім кіраўніком тэатра працуе Андрэй Саўченка. Спектакль «Азірніся ў гневе» адкрывае цыкл п'ес. У праграме трупы таксама пастаноўка «Баладзіна» па матывах п'ес польскага паэта і драматурга Юліуша Славацкага. Спектакль распавядае пра павольнае пераўвасабленне чалавека ў сапраўднага злачынцу і вечную барацьбу дабра са злом. З праграмай будучых спектакляў можна азнаёміцца ў афіцыйнай групе «Тэатр на балконе» на афіцыйнай старонцы тэатра ў сацыяльнай сетцы УКонтакце.